Вечер, пятница, Белсацпадарства, добрая компания и добрая гадзіна. Каб распачаць суб'ектыўныя навіны разам з блогерам Нехта, журналіст Сцяпан Святло ўжо тут з намі ў студыі. Прывітанне. Прывітанне. Ну што, будзеш маць цікавага? Так, самае цікавае і важнае за мінулы тыдзень, як звычайна. Ну што ж, пачынаем? Паехалі. Пачынаем. Не паспеў яшчэ бюджэт Беларусі ачуняць ад чэмпіянату Еўропы па фігурным катанні, як Александр Рыгорович знайшоў сабе новую забаву. Шахматы. Ці ведаеце вы, што такое шахматы? Пытаўся калісьці вядомы літаратурны, а потым і кінагерой Астап Бендер. Ён быў перакананы, шахматы могуць прасунуць наперад не толькі культуру, але і эканоміку. І хоць у выніку з гэтага нічога не выйшла, Лукашэнку тое мала турбуе. Ён пастанавіў правесці ў нашай краіне сусветную шахматную алімпіяду і кангрэс ФІДЭ, жаночы ды мужчынскія кубкі свету, а таксама міжпланетны ды ў перспектыве нават міжгалактычны шахматны турнір. Ці ўсё ж такі не? Юрась Высоцкі ведае. Гасціна расчыніў свае дзверы новы палац шахмат і шашак у Мінску. І адразу пачаліся цікавыя спартыўныя баталіі на чорна-белых палях. Гэта кадры з савецкіх часоў. А гэта ўжо нашыя дні. Беларусь – это одна из мощных шахматных держав, можно сказать. И школа у нас была всегда приличная. Александр Рыгорович сустрэўся з новым прэзідэнтам Міжнароднай шахматнай федэрацыі Аркадзем Дварковічам, колішнім дарадцам Владзіміра Пуціна, каб абмеркаваць сусветную шахматную алімпіяду, якая мае адбыцца ў Менску ў 2022 годзе. Карацей, мара Астапа Бендера вось-вось здзейсніцца. На турнир с участием таких величайших гроссмейстеров съедутся любители шахмат всего мира. Сотни богато обеспеченных людей будут стремиться посетить. Дарэчы, пару гадоў таму Лукашенко прапанаваў увесці ў школах шахматны факультатыў. Мы ж прапаноўваем Александру Рыгоровичу зрабіць крок, так бы мовіць, канём. Давайте заменим физру вывучением шахматных стратегий. Да не, бред. Человек должен развиваться физически, а не шахматы играть. Отлично! Если можно будет на шахматы, не ходить так же, как на физкультуру. Надо развиваться в другую сторону, мне кажется. Шахматы – это не выход. Так, сейчас же мой ход. Ага, вот так. Батька молодец. Помнят руки. Excusez-moi. У Беларусі расце не толькі камуналка і кошты на паліва, даражэюць і мітынгі ды вулічныя акцыі. Урад краіны зацвердзіў прайс-ліст для патэнцыйных пратэстоўцаў. Цяпер за рэалізацыю свайго канстытуцыйнага права на пратэст беларусу давядзецца даплочваць, галоўным чынам міліцыі, якая і так жыве з нашых падаткаў. Кошт паслугі хлопцаў у форме будзе залежаць ад колькасці ўдзельнікаў масавага мерапрыемства. 73,5 рублёў за 10 чалавек, 612,5 рублёў, калі на плошчу прыйдзе да сотні чалавек, 3675 рублёў, калі збярэцца ад сотні да 1000 разлаваных або шчаслівых беларусаў, і 6375 рублёў безлімітны тарыф. Так што майце на ўвазе і натоўпам не хадзіце, ну, прынамсі, на Кастрычніцкай плошчы. Кіроўца менскай службы таксі сталіца 135 вылецела з працы за хамства і нелюбоў да беларускай мовы. Адбылося гэта пасля апублікавання на Фейсбуку гісторыя, якая днямі здарылася з сям'ёй вядомага беларускага фатографа і астранома Віктара Малышчыца. Вось што ён напісаў у соцсетцы. Карацей, папрасілі мінівэн, прыехала жанчына на вялікім белым фордзе. Толькі жонка паспела сесці ды стала тлумачыць, куды ехаць, а кіроўца адразу перапытала: «А что это у вас никто по-русски не разговаривает?» І на абсалютна спакойны адказ, што тут сапраўды ўсе 6 чалавек размаўляюць па-беларуску, выдала: «Я беларускага языка на дух не переношу». Адразу пасля публікацыі допісу ў каментарах з'явіўся адмін суполкі службы таксі ў Фейсбуку і па-беларуску выбачыўся перад малышчыцамі. Пазней стала вядома, што хамаватую таксістку звольнілі. Людзі, любіць сябе, тых, хто побач з вамі, паважайце мову і краіну, у якой жывяце, і якую так прыгожа ўмее паказаць фотограф Віктар Малышчыц. Юрась Высоцкі, Белсат. Нядаўна паглядзеў, як вывучаюць біялогію. Слухайце, палова курса чарвякі, абураны Александр Лукашенко. Ну, можа, ён яшчэ не бачыў, колькі вывучаюць грыбы, там цэлае царства, наколькі я памятаю, там таксама вельмі шмат аддаецца увагі гэтаму раздзелу біялогіі.
колькі складана, і Мікалаю складана, і біялогію можна ўвогуле замяніць, напрыклад, на біятлону, яго добра атрымліваецца, матэматыку выкінем, чарвякоў знішчым, у прынцыпе. Але вось што Лукашенко сказаў пра матэматыку, падобна на тое, матэматыка ў адных толькі рыхтуем. Давайте гаварыць шчыра, не хачу быць рэтраградам, нам, напэўна, менш за ўсё трэба ў краіне матэматыкі. Ну, ось, IT-краіна, а матэматыка не трэба. Вось так, як пішуць у інтэрнэце, ўсё гэта для народу. Вось, напрыклад, каб народ радаваўся, калі Лукашенко скажа, што павысіць зарплату ў 0,9 разоў. І ўсе ура, ура. Можа, ён проста спужаўся чарвякоў, гэтага мы ніколі не даведаемся. Але пра матэматыку адразу асацыюецца з Лідзіяй Ярмошнай. Вось немагчыма ў Беларусі выбары правесці без матэматыкі. І што ты думаеш, Лідзію Ярмошну запрасілі паназіраць за прэзідэнцкімі выбарамі ва ўкраіне? Вау, нібыта спачатку не запрасілі, а потым запрасілі. Эксперт у выбарах. Эксперт у выбарах. Можа, там налічыць добра, і прэзідэнтам Украіны стане Александр Григорович у рэчцы. Там таксама шмат кандыдатаў, можа, трэніруецца перад нашымі выбарамі. У нас таксама плануецца, я так разумею, шмат кандыдатаў у наступных выбарах. Ну, так. Але што яна добрага там убачыць? Што як правільна галасаваць, справядліва? Ну, не ведаю, ці гэта спатрэбіцца ўвогуле ў Беларусі. А тым часам барысаўчане адправілі сірыйцам гуманітарную дапамогу ў выглядзе гімнастычных абручоў. Вось паглядзі, ласка, на карцінку. У Сірыі. Як узрадуецца? Абручы прыехалі. Вайна, голад. І абручы. Ну, трэба ж бедным сірыйцам неяк падтрымліваць сваю фізічную форму. Чым багатыя. Слухай, ну маглі б, канешне, і мяхоў бульбы, але... А цікава, а што іншае прадпрыемства? Што МАЗ, напрыклад, альбо МТЗ можа адправіць трактары ў Сірыю таксама? Але, слухай, ведаеш, чаму мяхі бульбы яны ім не даслалі? Таму што сірыйцы ж не Путін. Армагеддон блізка, або водны апакаліпсіс па-беларуску. Аказваецца, ледзь не палова беларускай сталіцы можа ў любы момант сысці пад ваду. І ў першую чаргу, маўляў, затопіць Дразды ў нядаўнім часе галоўную рэзідэнцыю кіраўніка краіны. Узнікае рэзоннае пытанне, ці не таму ён нядаўна перабраўся адтуль у Астрашыцкі гарадок. Ды ці сапраўды цэлы горад ратуе адна адзіная дамба. Ну і вядома, як выратавацца Мінчукам у выпадку яе прарыву. Праўду ад няпраўды ды міфы ад легендаў паспрабавала адрозніць Марыя Арцыбашева. Гэта Зыбецкая. Сёння адно з самых тусовачных месцаў у цэнтры нашай сталіцы, якой у хуткім часе можа стацца новай Атлантыдаю, апынуўшыся пад вадою разам з вялікай часткай Менску. Каб даведацца, наколькі верагодна такі сюжэт, мы сустрэліся з першым намеснікам старшыні партыі зялёных Дмітрием Качуком. Скажыце, ці сапраўды існуе такая пагроза для гораду? Мы, как «Зеленые», давно предупреждали, что у нас наближается глобальное потепление и, возможно, всемирный потоп. Если говорить про Минск, конечно, у нас сейчас снежная зима, значит, очень большой снежный покров, и который в конечном итоге может очень резко значит, начать таять. Вот. И, конечно, за счет того, что Вилейское водохранилище, там старые дамбы, значит, будет большая вода. Если еще, не дай бог, пойдут дожди, то в конечном итоге это может привести действительно к затоплению части города Минска. Вот. Я не говорю, там, может быть, про центр города, но такие микрорайоны, как Дрозды, Веснянка, может быть, где-то в центре города, где перепады как раз-таки высот воды, там и, возможно, очень серьезное потопление. Ходзяць шуткі, што наш прэзідэнт пераехаў у іншую рэзідэнцыю пад Астрашыцкі гарадок, ці не з гэтай прычыны? Ну, очень трудно сказать. Конечно, если он владеет информацией, что такая причина существует, то, конечно, возможно, он действительно боится и сможет переехать. По крайней мере, в Дроздах вероятность затопления очень большая существует. А што пра гэта думаюць менчукі, даведаемся зараз. Я ж не знаю, затопит оно или нет, а по словам это не надо судить. Слова – это чисто слова. Ой, нет, это невозможно. И снега не так уж много. Калі гэта сапраўды навуковае даследаванне, якое было праведзена, і мы бачым вынік, ну гэта будзе сумна. Але, мабыць, будзе прыгожа. Пакуль гэта толькі тэорыя, але мець свой асабісты транспарт на такі выпадак не перашкодзіць. Марыя Арцыбашева, Белсат.
Беларусь павышае свой аўтарытэт на міжнароднай арэне. Ужо каторы год запар у гэтым нас спрабуюць пераканаць улады. Маўляў, тут вам і бязвіз для турыстаў, і міжнародныя сустрэчы на самым высокім узроўні, і чэмпіянат свету па хакеі. Пагалоскі пра Беларусь дайшлі да Нямецчыны. Тэлеканал Ост-Вест вырашыў запытаць жыхароў Берліну, што тыя ведаюць пра нашу краіну. Ды і ці ведаюць наогул, ужо зараз вашай увазе. Где находится Минск? Понятия не имею. В России. В Украине, я бы сказал. Или в России. Меня не спрашивайте. Либо в России, либо в Украине. Где-то на востоке. В Украине. В Украине? Нет, в Беларуси, это же столица. Беларусь? Россия? Нет, бред, Беларусь. Белоруссия? А что такое Беларусь? Беларусь. Беларусь? Беларусь — это город? Не знаю. Это может быть все, что угодно. Красивая русская девушка или что-то еще. Это икра такая. Да нет, это страна такая. Беларусь — это страна. Что-то такое слышала. Что бы это могло быть? Страна, да? Чем отличаются русские от белорусов? Русские от белорусов? Сложный вопрос, без понятия. Думаю, ничем. Это у них там крымский конфликт или что-то такое? Вообще без понятия. Беларусь когда-то была частью России, а сейчас это отдельное государство. Во-первых, это другая нация. А во-вторых, они говорят на другом языке. Они говорят на чуть другом языке. Это две разных страны. Одни живут в России, а другие в Беларуси. Уж точно не цветом. А где вообще находится Беларусь? Я бы сказал, в Испании. Да, в Испании. Памятаеш, такая песня была «Любимый город может спать спокойно и видеть сны». Так вось, нібы ў сне можна ўявіць толькі такую гісторыю. Бабульку, 81-гадовую пенсіянерку, спрабавалі аштрафаваць. Небывала па маштабах сваіх схему ценёвага бізнесу раскрылі падатковыя інспектары. Яна прадавала торбы. Пакеты, по одному рублю. Так, целлофановые. звычайные целлофановые пакеты. Ну и что можно сказать? В принципе, держава для народу. Это по-першае, так? А по-другое, Ярослав Романчук, экономист, подлічыў, што ўсяго шкоды ось праз гэтыя транспартавыя выдаткі, суддзі, $1260 спатрэбілася вось на гэта, каб суд даказаў у выніку, што яна ўсё ж такі даволі сталага ўзросту і не трэба штрафаваць. Ну ось такі у нас суды, і спатрэбіўся цэлы такі вось арсенал сродкаў для того, каб гэта даказаць, каб так вось даказвалі невінаватасць нашых журналістаў у судах. Дзякуй, Сцёпа, вялікі табе за гэты суб'ектыўны агляд, і я таксама дзякую вам за увагу. Белсат працягне аб'ектыў з Кірылам Смяглікавым. Я ж з вами развітваюся да наступнага тыдня. Добрых выходных.